Мне падаецца, што яна і дагэтуль застаецца вялікай загадкаю, або творчасць яе вывучалі па-традыцыйнаму. Праца, якую мы робім у фондзе, адкрывае зусім іншае аблічча Хамянтоўскай. Я лічу, што Хамянтоўская з'яўляецца вялікай непазнанай постаццю ў польскім фотамастацтве. Толькі зараз пачынае выяўляцца, хто яна ёсць і кім яна стане. Я першы раз пачуў гэтае прозвішча, хоць я прафесіянальны фотограф і даўно цікаўлюся і гісторыяй фатаграфіі беларускай і гісторыяй беларускай культуры, але гэта прозвішча чую упершыню. Характар Зоф'я Хамянтоўская мела сапраўды вельмі непасрэдны. Аніякіх капрызаў, фанабэрлівасці, ганарлівасці. Ніколі і нікому не давала зразумець, што была вельмі знатнага арыстакратычнага паходжання. Ёмка адчувала сябе ў арыстакратычных колах. А з другога ж боку яна цудоўна адчувала сябе на Палессі, дзе рабіла незвычайныя фотаздымкі, а знаходзіла агульную мову з тамашнімі людзьмі. Мы полешуки. А мы любим ходить босонож, по траве, по земли. Мы любим вёску, пах земли, пах травы, пах коней, пах жывёл. Тут матчыны бацька і маці. Па маці паходзяць Скірмунд, Бухавецкі, Родскі, Скірмунд Юргенсон. Па Любецкім ідуць Эдвін і Ядвіга Радзівілы, якія на тых дзвюх мініяцюрах. Эдвін, Геранім, герб Канстанцы Радзівіл і Сулістроўскай. То там партрэт Сулістроўскай. Па лініі бацькі Хамянтоўскія, Зарана Твардоўская, Хлюденскія. А вось тут праваслаўная лінія. Тітоў, Спірыдонаў, Тітоў Велікапольскі, Спірыдонаў і Палеалог. Князёў друцкіх, любецкіх ведалі і ў Варшаве, і па ўсёй Польшчы. Адзін з яе продкаў быў вялікім міністрам у часы варшаўскага княства. Таму і прозвішча было досыць вядомае. Але, нягледзячы на тое, Зося была нейкай сваёю шчырай. Іх дваранская сядзіба ў Парахонску вельмі сябравала з мясцовымі жыхарамі. І нярэдка то былі стасункі вельмі даўнія, трывалыя. А гэта у дзень, калі пачалася вайна 14-го года. Менавіта тым днём бацька падарыў матулі першы фотоапарат. Так і пачалася фатаграфічная гісторыя маёй маці. Яна сапраўды была злучаная з Палессем, нездарма ж яе называлі палескай прынцэсаю. Z tamtym regionem, z tamtą krainą, można tak powiedzieć, była związana. Вельмі злучаная з тым рэгіёнам, з тым краем. А па тым, як адносілася да людзей, а тых паляўнічых і сялян, было відаць, што знаходзіла з імі агульную мову, блізкі кантакт, не ставіла сябе вышэй за іх.
заўсёды распытвала іх, тлумачыла ім штосьці. Яны былі вельмі зацікаўленыя, бо то быў для іх іншы свет. А ў тым, што ён сам жыве на вёсцы, працуе на вёсцы, прачынаецца о 4 гадзіне ўранку, чалавек не бачыў нічога цікавага, а з гэтага ён жыве, то яго заробак, яго грошы, яго ежа. Мама цудоўна гэта ведала і знаходзіла ўзаемаразуменне з тымі людзьмі. Ona już mieszkając w Warszawie, ciągle na to Polesie І нават wracała. ужо, калі жыла ў Варшаве, увесь час на тое Палессе вярталася і прывозіла туды, у тое Палессе, у Парахонск, знаёмых з Варшавы, эліту варшаўскую, фатографаў. Яна тут ведала мноства выдатных асоб, не толькі тых, хто атачаў фатографаў, але мела і шмат сваякоў. Усёй эліце, усялякай, людзям культуры, мастакам, пісьменнікам, дыпламатам, асабліва дыпламатам, маці імкнулася пра ўсё тутэйшае распавесці, каб узняць гэты край, каб яно Палессе ўспрымалі не горш за Белавежскую пушчу. Чалавек, які вось такім чынам здымае мясціны родныя свае і з такой любоўю, з такой пяшчотай ставіцца да гэтага людства, якое насяляе гэтыя палешуцкія землі, запаведны край. Гэта не можа быць чалавек іншага краю, іншай нацыі. Гэта чалавек, які адчувае сябе тутэйшым. Nigdy nie miałam mamy, miałam dwóch Мамы ў мяне не было ніколі. Заўсёды толькі два таты. Тата ды мама, то значыць бацька, бо яна мама была казаком. Без ніякіх путаў, без путаў, была жанчынай панад эпохай. Але тое было ў душы, бо толькі пра тое я ад яе ўвесь час і чула. Пра тое, што мама любіла, а дзе душою адпачывала. Толькі тое яе і цікавіла, пра тое яна і разважала. То была асоба вельмі энергічная, няўрымслівая, не баялася разбураць існуючыя стэрэатыпы. Тыя самыя типажы палешуцкіх дзядоў, якія сёння проста зніклі. Сёння людзі не дажываюць да гэтага ўзросту, а там, напэўна, 90-100гадовыя дзяды у яе знятыя на лейкаўскіх негатывах, тое, што мы сёння бачым. Tutaj panował nurt piktorialny, właśnie taka bardzo ogromna popularność. Тут панаваў піктарыянскі напрамак, а дзе вельмі папулярнаю была мастацкая фатаграфія. А вось яна, хоць і мела тэмы піктарыяльныя, пейзажы альбо людзей, якія жылі на Палессі, выяўляла іх зусім інакш. Dla nich to nie był А для яе то былі не прадстаўнікі нейкай меншасці, але сапраўдная рэальнасць. Вось тут бачна, што яна свой чалавек там.
Бо так спокойно стоять и с такой милой усмешкой позировать можно только, калі человека ведаешь добра, ці просто добра да яго ставишься. Тут дабрыня ёсць у гэтым кадры. Больш за тое, ён пабудаваны па святлу вельмі добра. Святло тут цудоўна малюе гэты вобраз. Oprócz tego, że Мне падабаюцца кампазіцыя і задума, а да таго ж і сама тэма. Хударлявая жанчына на драўлянай бэльцы, штосьці мые ў возеры. Яна сфатаграфаваная са спіны, і ў гэтым адметнасць здымка. А мы не бачым яе твар, бачым адну фігуру. Як па мне, то і кадры, кампазіцыя і тэма выбраны вельмі добра. А гэтая фатаграфія таксама цікавая, а з іншай прычыны. Па-першае, яна нетыповая для таго часу і магла з'явіцца шмат пазней. Тут бачны вельмі рэпарцёрскі падыход. Не відаць, каб гэтыя жанчыны пазіравалі. Усё вельмі натуральнае. Тут ёсць рысы, якіх мы шукаем на фатаграфіях. Дарог не было там. І у свой час, напэўна, калі Герадот патрапіў у гэты край, ён і пазначыў на сваёй карце знакамітай мора Герадота. Бо Палессе, калі разліваецца, так гэта цалкам водная прастора. Ну вось выдатны прыклад краявіда, які пабудаваны толькі на нябёсах. Фактычна зямлі тут вузенькая палосачка ўнізе з кволымі дрэўцамі, а аблокі робяць усё. Яны такія напружаныя, такія моцныя. Это, параўнаць можна з Левітанам, з працамі жывапіснымі Левітана. Это просто удача рэдкая і шэдэвр такі сапраўдны. Ось цікавы прыклад, калі чалавек ужо будуе кадр толькі на святле, кампазіцыі такой дакладнай і толькі следы чалавека на снезе. І святло падкрэслівае выразнасць гэтых следоў, якія ідуць задалягляд некуды. І тут ужо нейкі філасофскі сэнс узнікае ў гэтым краявідзе. Здаецца, краявід, а насамрэч тут цэлая гісторыя расказаная фотографам. Taki krajobraz. Wyzierz jest okej. Wyzierz byłby pierwszy, czyli tak krajobraz pierwszy, potem ten Pińsk. Ось Пінск, сталіца нашага палескага краю. Вось агульны выгляд, які звычайна здымае кожны чалавек, які трапляе ў Пінск. Это францысканскі касцёл з кляштарам на ўзбярэжжы Піны. У Пінску праходзілі кірмашы вялікія, і на кірмашах з'язджаліся з усіх навакольных вёсак. Вось нават проста сялянскія вазы, колькасць іх можна ўявіць сабе магутнасць гэтага самага кірмашу. Вось цудоўны кадр. На старажытным пінскім бруку і глечыкі, і мамзелькі, як называюць іх у вёсцы гарадной,
Тут столькі спраў чалавечых. Вось тут і вышываныя кашулі вісяць, і тканыя рушнікі, і кажух, выраблены мясцовымі майстрамі, магчыма, з моталя. Столькі людзей бачна за гэтымі вырабамі, адсутнасць чалавека ў гэтым кадры проста наўмысная. Кадры езуіцкага касцёла, які, на жаль, не захаваўся да нашых часоў. Захаваўся толькі калегіум езуіцкі, а вось касцёл, ну, літаральна шэдэўр архітэктурны, на жаль, быў разбураны. Проста цуд, як будавалі нашы продкі, як магутна гэта ўсё выглядала. Калі раптам можа узнікне ідэя абнавіць, то тут проста неацэнны скарб для рэстаўратараў нашых. Вось палякі тым адрозніваюцца ад нас, што мы, на жаль, больш бурылі, чым рэстаўравалі. А палякі, калі ім было пасля вайны есці няма чаго і жыць няма дзе, яны першым чынам старамяства аднаўлялі. Как в документальном кино. Уникальные кадры, все документально-художественное кино, я бы сказал, посмотрели. Плюс еще время наложилось, вот эти 80 лет, они еще обрели еще большую ценность, которую они имели в свое время, эти фотографии. Сразу бросается в глаза, что этому человеку, у которого был фотоаппарат, ему было все интересно. Как люди живут, как косят траву, как рыбу ловят, и как паны живут, и как крестьяне. Хаментовская, конечно, мастачка. Яна па-мастацку бачыла свет вакол сябе. І, конечно, яе фотаздымкі краявіды, зіма, вада палеская, яе кампазіцыі, ракурсы, якія яна выбірае, конечно, сведчыць о зусім асаблівым такім почерку, менавіта яе як фотографа. Фотаздымкі Хаментовскай, яны маюць, ну, сваю такой распазнавальнай твары. У сэнсе мастацкасці яе фотаздымкаў для мяне это вялікае адкрыццё, як і для многіх маіх калег. Для мяне гэта сведчанне ейнай любові да свайго народа, такого непадробнага, такого абсалютна шчырага. І вось гэта шчырая павага да гэтых людзей, дзе яны выглядаюць вельмі годна, па-чалавечы. Яна не робіць дыстанцыю паміж сабой і імі. Вялікую цікавасць уяўляюць і віды Пінска. Вось этот выгляд са званіцы, што для мяне таксама сведчыць пра яе няўрымслівы характар. Дзяўчына палезла на званіцу, там неяк прыладзілася на вятры з такой вышыні, штосьці здымала. Мяне ўразілі вось гэтыя ейныя нацюрморты з бітай дзічыной. Такі, ведаеце, не дзявочы погляд, скажам. Яна сусветна вядомая, аўтар сусветна вядомая фотамастачка, чыё імя было забыта. То бок яе творы ведалі ўсе, але мала хто задумляўся, хто гэта аўтар і які быў яе далейшы лёс. Зофія Хаментовская прыехала да Варшавы, калі ёй было 25 гадоў, то бок фактычна ўжо сталым чалавекам, і пачала здымаць тое, што было ёй блізка. Побыт арыстакратаў, якія жылі ў Варшаве. І тое, што яна здымала з асалодаю. Ale Zosia oprócz tego miała... Але Зося да таго ж была надзелена і адчуваннем дакументалістыкі.
w Warszawie też fotografowała. А яна і ў Варшаве фатаграфавала будынкі і палацы. Co ciekawe, w jej fotografiach zachowały І што się цікава, wnętrza на яе pałaców. фатаграфіях захаваліся інтэр'еры палацаў, што калісьці належалі самым выбітным варшаўскім арыстакратычным сем'ям. Oczywiście zwykły fotoreporter nie Туды miał ў тыя prawa часы wstępu, звычайны bo tam фотарэпарцёр mieszkali ходу не меў, бо то былі і прыватныя Natomiast памяшканні. Zosia, Але Зося która była даводзілася kuzynką, гаспадарам кузінаю miała і możliwość. магчымасць мела. Ona Яна і зрабіла неацэнную рэч, сфатаграфавала інтэр'еры палацаў такімі, якія яны былі да вайны, да таго, як былі зруйнаваныя. Яна рабіла тое, што мы сённяшняй нашай мовы назвалі б гламурам. Сама яна была арыстакратка, таму у яе ўсё это атрымлівалася вельмі натуральна. Вось гэты паказ побыта арыстакраты. No, była artystką po prostu. А яна была мастачка, папулярная і прызнаная ў 30-е гады. Мела шмат узнагарод, лічылася сур'ёзным мастаком, прафесіяналам. І працы яе былі добрымі, як па тэхнічных вартасцях, так і па мастацкіх. Tych nagród za swoją działalność fotograficzną Узнагарод тых за мастацкую дзейнасць яна атрымала вельмі шмат. w okresie do wybuchu wojny. А мела да вайны 37 выстаў, індывідуальных і сумесных з іншымі фотографамі, шмат на якіх была адзначана вышэйшымі ўзнагародамі або прэміямі. Конец границы, разделявшей братские народы. Панский орел, символ угнетения и бесправия, никогда больше не появится над этими землями, ставшими отныне свободными. 12 верасня 1939 года сям'я Хаментоўскіх з'язджае з роднага Парахонска са свайго дому з рэштамі палескай маёмасці. Сама яна са сваёй састарэлай маці на возе, літаральна, на падводзе, а муж з дзецьмі Пятром і Габрыелай спрабуюць цэлы месяц знайсці сабе прытулку в ахопленай вайною Польшчы. І праз месяц гэтых блуканняў яны нарэшце сустракаюцца у акупаванай ужо тады Варшаве. Трэба змагацца і ўсё перажыць. Я не зношу бяздзейнага існавання. Трэба пераскочыць праз гэты складаны перыяд. А што мяне чакае пасля вяртання ў Варшаву? Зноў пачнецца цяжкі досвед. Ноч халодная і доўгая, бо ідуць нарады, куды падацца. Пад рускіх ці пад гестапа. Рашэнне за мною і генем. За мною таму, што гэта я, а за генем, таму што ён адказны за дакументы і калегаў з заводу. Гене схільны выбраць Варшаву, але я ненавіджу немцаў, а рускіх не баюся. З іншага боку, я люблю Варшаву, і ў мяне ёсць там дом. У Варшаве я магу фатаграфаваць вайну. Уезд у Владаву трагічны. Упершыню на сваім шляху мы сустракаем такі дашчэнту разбураны і спалены горад.
Тут толькі тырчаць коміны буйных хлебных печаў, навокал абсмаленыя мёртвыя дрэвы, руіны, нейкія гаршкі, выкручаныя рамы жалезных ложкаў. Пакуль што дастаткова святла, таму я раблю некалькі здымкаў, хоць на пачатку вайны выйшла забарона фатаграфаваць. Я раблю гэта быццам не хочучы, і вядома, шмат фатаграфій не выйдзе, а шкада, таму што з часам яны могуць стаць каштоўнымі дакументамі, адзінымі і непаўторнымі. За Бугам Польшча, не ўсё страчана. Слёзы радасці блішчаць у вачах. З ціхмянасцю аглядаюся назад, на цудоўную прастору землі ў памежжа, і ўсплывае думка, што іх могуць ад нас забраць, і нават вельмі хутка. Свядомасць таго, што гэтыя лясы і лугі стануць чужымі, выклікае такі боль, што не хочацца ехаць далей. Хацелася б вярнуцца і сканаць пад якім-небудзь дрэвам. Натуральна, яна магла пакінуць краіну ў 39-м годзе і пагатоў 45-м. Але яна гэтага не зрабіла і, як сапраўдная арыстакратка, вырашыла падзяліць свой лёс з лёсам свайго народа, свайго краю. 5 гадоў яна спрабуе знайсці сабе месца, каб пракарміць дваіх дзяцей і сваю старую маці. Натуральна, пры нацыстах рабіць фатаграфіі было забаронена. Але, калі выбухнула варшаўскае паўстанне, яна не змагла застацца ў баку. Наш дом Мокотовска 7 Наш дом на Макатоўскай 7 не быў зруйнаваны і не згарэў. Шыбы ды фрамугі павылётвалі то так, але не сам дом. Мы месціліся ўнізе. Od czasu do czasu mama wbiegała. А час ад часу маці з пакаёўкаю абегалі наверх, каб схапіць штосьці патрэбнае. І ведаеце, паміж рознымі скляпеннямі былі зроблены дзіркі ды пераходы. Праз іх і можна было хадзіць па ўсёй вуліцы. Zresztą już podczas powstania ja jako malutka to latałam po tych wszystkich Ад часоў паўстання памятаю, як гойсла дзяўчынкаю па тых скляпеннях, з чымсьці санітарным, бінтамі, йодам, ды іншым, што назбіралі. А мяне пасылалі, я і насілася з аднаго месца да другога. Так мама coś szperała. Аднаго разу мама мыла нешта, і раптам у яе валасы ўверх узняліся, бо куля праляцела і ў печцы засела. Гэтыя нашы печкі з белай керамікі. А мама потым тую кулю з печкі дастала, і кулю тую мы яшчэ шмат гадоў захоўвалі. Я цалкам уяўляю якасці медыцынскай сястры, яна магла дапамагаць параненым, я нават уяўляю яе са зброяй у руках. Але в яе руках быў фотоапарат. І робячы здымкі падчас паўстання паміж кулямі і бомбамі, яна не смяроціла сваё імя і абессмяроціла тое паўстанне. Jestem w posiadaniu, dostałam od niej. А мушу сказаць і пра тое, з якой адвагаю яна гэты горад фатаграфавала. Mianowicie, А стаіць, скажам, на вуліцы і бачыць, што на дом падае бомба. Пстрык фатаграфуе ў той момант, калі бомба пралятае скрозь 4-й паверх да 3-го. Потым яшчэ адзін пстрык, калі бомба далятае да 1-га паверху і бачны адно толькі пыл, астатняе ж патанула ў імжы. А далей, калі ўсё ўжо ляжыць на зямлі і толькі рэшткі адарванага балкону, сведчыць, што гэта той жа былы аб'ект. Хто б застаўся стаяць на месцы, калі ляцяць бомбы, а яна раз, другі, трэці націскае затвор фотоапарата і здымае. Я думаю, што яна цудоўна уяўляла сабе сваю рызыку і шла пад гэтыя кулі і бомбы, таму што па-іншаму она не магла рабіць. Zofia Chomentowska, opuszczając Зося Хамянтоўская пакідала Варшаву падчас паўстання, а з 2 дзецьмі. Сыну Пятру было гадоў 10, а дачцы Габрыэле 8.
І ў заплечніках сваіх яны неслі яе даваенныя негатывы. То было адзінае багацце, якое яна выратавала з варшаўскага паўстання. А мы ўцякалі з Варшавы, калі немцы Варшаву ўжо здавалі. А срэбра сваё, як і астатнія рэчы, пазакопвалі ў лёгах. А замест таго, каб вынесці што-небудзь дзіцячае, лялькі там, альбо так нас і вывезлі з Варшавы з рюкзакамі, менавіта поўнымі негатываў. У 1945-м, пасля вызвалення Варшавы, была адкрытая вялікая выстава «Варшава абвінавачвае». Заўважце, Варшава не жаліцца, але абвінавачвае. Там былі паказаныя фатаграфіі Варшавы даваеннай, а побач з імі і здымкі тых жа будынкаў, але зруйнаваных, якія Зося сфатаграфавала ўжо ў 1945 годзе. Зося здолела заўважыць усе моманты таго жыцця, якое тады толькі і нараджалася. А вось нехта адбудоўвае зруйнаваны дом, а хтосьці адчыніў маленькую крамку, а на нейкім пляцы, вядомым у Варшаве як пляц трох крыжоў, стаіць будка, сціплая з выгляду, але затое ў ёй робяць манікюр ды педыкюр. А такія паслугі, без якіх варшавянкі абысціся ўжо не могуць. Канец 40-х гадоў і гады 50-тыя не былі для жыцця ў Польшчы лёгкім часам, асабліва для прадстаўніцы арыстакратычнага рода. І таму, калі выставу павезлі за мяжу, а яе прэзентавалі ў некаторых краінах заходняй Еўропы, Зося менавіта дзякуючы гэтай выставе апынулася на захадзе, там і засталася. Аказалася, што на захадзе Еўропы жыццё пасля Другой сусветнай вайны таксама не было лёгкім. Краіны і там былі зруйнаваныя. І тады Зося выехала з 2 дзецьмі ў Аргенціну. З таго часу яна больш не займаецца фотамастацтвам. Яна паставіла кропку ў Варшаве ў 45-м годзе. І ў Аргентыне яе вельмі шанавалі. Аргентынцы цудоўна уяўлялі маштаб яе таленту. І яна была не самотная в Аргентине. Там оказалися тысячи громадянов колішньої Польши, і аргентинська преса писала про яе, фотаздымкі былі вядомыя там в Аргентине, тым ліку і тая частка яе творчасці, якая беспасрэдна звязаная з Беларусю. Вось гэтымі палескімі краявідамі і палескімі тыпажамі.
Tam polską prasę też А там можна было атрымаць польскую прэсу, і аднаго разу Зося даведалася, што прынята рашэнне адбудаваць каралеўскі замак у Варшаве. То было прыкладна ў 1974 годзе. І Зося адразу напісала ў камітэт па ўзнаўленні варшаўскага каралеўскага замка, які быў знішчаны ўшчэнт, што мае даваенныя здымкі замка і здымкі яго інтэр'ераў, і прыехала ў Варшаву ў 1975 годзе. Зоф'я Хаментоўская яшчэ двойчы прыязджала в Польшчу, а ў тым ліку і на адкрыццё вялікай прадстаўнічай выставы паўстагоддзя Варшавы ў здымках Зоф'і Хаментоўскай, што стала такой своеасаблівай справаздачай усяго яе жыцця, яе творчага даробку. І яе творчасць зноў стала вядомай палякам і стала нечакана актуальнай. Пры дапамозе сваёй сяброўкі Эміліі Барэцкай яна перадала ў дар новай Польшчы больш за 5000 негатываў, зробленых ёю в міжваенны час і ў 45 годзе. Это быў абсалютна унікальны дар. Разам з тым трэба зазначыць, што там не было здымкаў, зробленых Соф'яй Хаментоўскай у Беларусі, не было яе палескага перыяду. Улады в савецкай Беларусі былі не зацікаўленыя прапагандзе панскай Польшчы і гэтай часткі нашай спадчыны. Калі з'яўляюцца такія постаці, якія сваім талентам, сваёй працай, сваім жыццём яднаюць нашыя народы, не цягнуць у адзіны бок, а яднаюць менавіта. Это вельмі станоўча. Просто можна пакланіцца тым, хто гэты архів вось такім чынам увёл ва ўжытак з далёкай там нейкай Аргенціны, невядома дзе. Вось. І я думаю, што гэта будзе наш агульны набытак. Для палякаў пэвная нотка ностальгіі прысутнічае. Для нас это адкрыццё уласнай краіны, уласнай гісторыі, часткі гэтай гісторыі, якая на шмат гадоў была згублена. Яна стане беларускай фотамастачкай роўна настолькі, як захочуць беларусы. Хай яна будзе і дзеячом аргентынскай культуры, і польскай культуры, і беларускай культуры. Для нас ёсць яшчэ адзін шанец узбагаціць сваю культуру, узбагаціць сваю душу вось гэтым унікальным даробкам. А дзеля гэтага трэба штосьці зрабіць. Я вот уяўляю, каб вось гэтая выстава была падорана школе в Парахонску. І каб дзеці в этом школьным музеі ведалі сваю зямлячку, шанавалі яе, каб в Пінску была названа вуліца яе імя, каб на месцы спаленай бальшавікамі сядзібы друцкіх, любецкіх в Парахонску быў створаны нейкі мемарыял, ці як-небудзь годна это было ўшанавана. І тады гэтая спадчына можа належаць нам з лёгкім сэрцам. То таму, што душа наша славянская і палеская. Ведаю, што ўжо ніколі туды не вярнуся. Але ў сэрцы засталося, дзякуючы ласцы Божай. І калі пазіраю на ваду, пазіраю на лісце, на прыроду, то тады адчуваю ўсё. Зоф'я Хаментоўская памерла ў далёкай Аргентыне 1991 годзе. Але, паводле яе тэстаменту, яна была пахавана ў Варшаве, побач з магіламі сваіх бацькоў.